Вітанкі, меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот, і мы працягваем гуляць у маленькую няўдалу. Так, па-першае, я зраблю галоўную рэч, гэта надзену акуляры. Ой-ой-ой-ой. Я не ведаю, ці вы глядзіце алімпійскія гульні, я не тое кап, просто некаторыя дысцыпліны мне падабаюцца, я ось адным бокам, так бы мовіць. І калі казаць пра мужчынскую лёгкую атлетыку, там каманда Амерыкі не атрымоўвала ніякіх медалей 16 гадоў, ці неяк так. І там быў, вось ён якраз такі тыктоку і твіттер завірусіўся. Хлопец, яго завуць Стівен, ці Стів, і у яго ёсць мянушка, якая спецыяліст. Дык вось, гэта так, дык вось ён якраз такі носіць акуляры, але калі ён займаецца спортам, вядома, выступае, ён гэтыя акуляры здымае. Дык вось, я так проста чого згадала, бо я наадварот. Я калі займаюся важнымі справамі, мне трэба надзяваць гэтыя акуляры. І так, па-першае, наш доўгі ўступ, куды без яго. Па-першае, я хацела бы падзякаваць... Ой, як тут шумна. Гэтыя машынкі мяне преследоўваюць паўсюль. Так, нам, напэўна, гэты бок. Падзякаваць за тое... Look, it's Benjamin from the Hoots in the Woods. You know, if you ever want to hang out or something, I'm available. Don't engage with that wild fox. I told you, foxes are dangerous. Let me handle this. Benji, are you a wild, dangerous fox? No, Benji, don't go! Let that wild beast run off. I don't want anything bad happening to you. All right. Што ж? Вау! Мы сустрэлі Бенджаміна! Ага! І яна сказала, што калі Бенджамін захоча неяк патусіць, яна заўсёды вольная. Глядзіце, бачу велікотку. Бачыце? Вось унізе пад плакатамі Kill Mondays Games – гэта нашы распрацоўшчыкі. Якраз такі. І я так разумею, тут так можна знайсці яшчэ нейкія падказкі. І спадар Голас сказаў нам, што не, Бенджамін страшны, ён цябе з'есть, пакрыўдзіць, а я ведь так не хачу, каб з табой нешта здарылася. Вот слухайце, што за мярзотны чалік, а? Вось. Ці мне падаецца, ці гук хвілінку? Я праверу. Бо... Ой-ой-ой. Што такое? Да не. Всё, як я ставіла, чаму ўсё так гучна? Падалося, мажліва. Вось, і Бенджамін пабег. Так вось, я хачу, па-перше, падзякаваць вас усіх за прагляды на першай серыі маленькай няўдалы. Нарэшце я магу гэта зрабіць. Ось, мне трошкі сумна, што цудзадзеі ці брамы Балдура не атрымліваюць такой увагі, але, у вас свой густ. Я не магу вас за гэты густ неяк асуджаць ці на вас абражацца. Вы абіраеце тое, што глядзець, тое ж самае, як я там раблю з іншымі ютуберамі. Таму ў любом выпадку дзякую вам вялікі. Так, мы можам паглядзець на гэтае табло. This is Benji's stuff. This is absolutely the best art I have ever seen. It's so personal. I didn't know Benjamin was so creative. Creative? That looks like a child has drawn it. What did you just say? Oh, I didn't mean it like that. Huh. Hey, shouldn't we be focusing on finding the prize? I'm focused. Яна кажа пра тое, што яна не ведала, што Бенджамін такі творчы і таленавіты, вось так, ён займаецца мастацтвам, на што спадар Голас кажа, што так малююць дзеці, і няўдала такая хвілінчку. Што ты там ляпнуў зараз? Ён такі, ой, я не тое маў на ўвазе, можа мы будзем тут пра наш прыз думаць. Вось. І звярніце увагу, тут так,
літери трошки у інший бок написані, але тим не менш там написано, що треба нікуди ховайте своїх дітей. Ось, і якраз таки намаляваний, да, ми гэтую тень уже з вами бачили. І тут з тим мне прыспойлерыў трошки гэтую гульню, бо з тым мне даў карткі, і ён мне даў картку антаганіста, і я як бы цяпер усё ведаю. Стым! Зноў! Добраненько, пойдзем наперад. Так. Стоп. Бачу, можем Are паглядзець. we going to the park? Yes. Okay. Так, мы йдем у парк. Добренько. Slow down, you fuck. Misfortune. What? Language. Карацей. Няўдала сказала, каб кіроўца ехаў больш не так хутка, і сказала дрэннае слово. Mr. Voice, Yes, Misfortune. has anyone reached the end of the game and gotten the eternal happiness? Yes, of course. They lived happily ever after. That sounds nice. You know, I want to win this prize for my mommy. I wish I could give her some happiness. My sparkle doesn't work with her. Oh, that's really sweet of you. Thank you. Would you like to try my sparkle? That's not necessary. Ha, don't be silly. Here you go. Happiness to Mr. Voice! Oh, well, thank you. Anyway, let's go find the prize and make Mommy proud. Yes. А чому крокомкачі помирають? Мне сяброўка сказала, што ў Варшаве там у птушак птушыны грыб. Тут тое самае, тая ж сітуацыя, не? Што ж, няўдала сказала, што запытала, ці хтосьці уже выйграваў гэтую гульню, і спадар голас сказаў, што вядома так. І няўдала зноў нам нагадала, што яна хоча выйграць бясконцае шчасце не для сябе, а для сваёй матулі, бо бліскучкі і іншыя на яе не працуюць, а ей хочацца, каб яе маці была шчаслівая. Ну што за салодкае дзіця? Кромкатчыкі, вітанкі. І? It says, don't feed the birds. Okay. Угу. Птушак нельга карміць, зразумела. Я хачу разглядзець, што тут напісана на гэтай лаўчцы, але не бачу. О! There's a lot of sweet poetry written on the bench. Death is alive and it's eating from you. Signed Anne. Interesting. What do you think? Misfortune, do you really need to read those poems? Конечно, мы будем читать. Yeah. Listen to this one. Both hanging too low. No signature. Where are they hanging from? Oh, look. A drawing of a cat. Come on, Misfortune, let's go. All right. Не, ну давайте погодзімся, што гэтыя надпісы могуць рэальна быць на лаўках у парку. Я не буду гэта перакладаць, хто зразумеў, той зразумеў. Look at the seagull. It looks like Kevin's dad. Who's that? He used to sit in the sandbox next to school. He didn't have any clothes on, and the police officer beat him with a stick. Too bad you don't have any fish to offer the seagull. They love fish, you know. Are you trying to make me feel guilty about the fish from earlier? I made a hard decision back there, and I stand behind it. I understand, Misfortune. I'm just saying. Well, stop saying. Правильно. Яны пабачылі чайку, і яна кажа, што гэтая чайка падобна да бацькі Кевіна. І спадар Гол запытаў, хто это такі, і яна адказвае, што бацька Кевіна вось так жа сядзеў у пясочніцы насупраць школы, ён быў без адзення, прыйшла паліцыя, прыехала, пабіла яго сваімі палкамі там і забрала.
Спадар Голас каже, што вось чайкі любяць рыбу, і на што Няўдала сказала то, што хочаш, каб я адчувала правіну за тое, што я тую рыбу выкінула ў ваду. І ён такой: не, я просто кажу. Яна кажа: ну ты так не кажы. Ну ж правільна, роцік, так бы мовіць. Мы можем на яго? Не. Окей. Мы можем покататься на конику? Would you like to ride the royal horse of the park? Конечно, я хочу покататься на конику. Royal horse, you say? I'm a little princess, you know. Look at me. I'm on the horse. Ay, horsey, stop it. Oh. Ой. That was unfortunate. Are you all right? I'm okay. Are you worried because I'm such a little lady? Of course. You are really tiny and you could break. I broke my arm once. So you know what I mean. О, мне гэта не падабаецца. Ну, не, уже покаталіся. Просто Голас сказаў, што ён за яе хвалюецца, таму што яна такая маленькая і яна лёгка можа зламацца. Спадар Голас, ты падазроўны. На што ты намякаеш? Check out that duck. Let's Ёлы. just go, Miss Fortune. You don't want to get involved with ducks. Don't be silly. Ducks are pretty cool. And look, he's carrying a boombox. This could be my opportunity to finally dance for reals. Would you like to show me some of your dance moves? Конечно, мы покажем свои умения у танцах. Давай. Of course. Check this out. О, блин. It's okay. That was unfortunate. What are you talking about? That was normal. Oh, if you say so. Так. Гэтая качка мне не падабаецца. Але мы патанцавалі. Шо, яшчэ Would покатаемся? you like to ride this one? It's like a tornado. Поехали. Мы еще тут в парку Yes, I погуляем. want to ride. Make us stop! I can't hold it anymore! Oh no, Miss Fortune. Чого ти регочеш? Чому з її регоче? Цацка. Так, о, ми знайшли ляльку номер 2. Калі дрэвы будуць голымі, калі вецер будзе халодны, калі будзе пахнуць яблыкамі, якія упалі на зямлю. А што будзе? Неяк канкрэтыкі. Калі б ва ўсіх гэтых звышнатуральных гісторыях адразу пісалі: вось гэта зло, выглядае вось так, не рабіць вось гэтага, мы бы столькі праблемаў маглі бы ад іх пазбавіцца. Apple pie. What are you talking about, Miss Fortune? Nothing. А то нейкімі таямніцамі, загадкамі там, ну і ўсё, і... Зноў, бачыце, хавайце сваіх дзяцей. This looks like the art of Benjamin, don't you think? I think it's garbage, and it should be erased with fire. Really? I see great potential here. He's obviously very artistic. Just ignore it. Let's keep playing my game. The prize is closer than you think. Really? Alright. Што ён... Чаму яму так не падабаецца то, што тут напісаў ці намаляваў Бенджамін? Ён так агрэсіўна кажа, што трэба ўсё гэта сарваць і спаліць. Падазроўна. I can almost feel the eternal happiness. Good. The last challenge awaits at the pet cemetery. A pet cemetery?
That sounds like the best place to end the game. Exactly my thoughts. I'm glad you feel the same way. Нам сказали, що треба на могілки жывёлак. Я выбачаюсь, мы у кніжку Стывена Кінга зараз перанесліся, ці што? І яна кажа, што гэта найлепшае месца, каб пагуляць, на што спадар Голас скажа: «О, мне падабаецца, што ў нас думкі ў адным накірунку». Калі гэта... So, I was thinking while we're walking. Mind if I ask you a couple of questions? Sure, I'm pretty good at answering questions. Great. Just answer as honestly as you can. All right. First question. Have you ever stolen anything? Так? I stole my friend's Swiss Army knife once. I felt so bad. I buried it in the yard and never told him. Oh, I'm so sorry for the both of you. Second question. Are you happy right now? Ні. Well, not really. Many things make me sad. That's why I want the prize so much. Then I can stop pretending I'm always happy. Ah, I see. Well then, the last question. Do you feel loved? No, that's why I like my Stony so much. He's just a rock and doesn't get angry or sad. I wish I could be like that sometimes. Thank you for your honesty. You're welcome. Look, we arrived at the pet cemetery. Эй, паглядзіце на дошку. Вось там тая дзяўчынка, якая знікла раней, мы бачылі ўжо яе постер. А там яшчэ ёсць хлопчык. Вось гэты хлопчык. Ён падобны на малюнак Хіра з дзённічка маленькага. Check this out. More kids are missing. If I go missing, how will I tell mommy? You won't go missing. We'll go back home right after we find the prize. Ah, okay, nice. Голас нам кажа, што мы нікуды не знікнем, мы адразу пойдзем дамой, як знойдзем прыз. Вось скажыце, калі ласка, хтосьці верыць спадару Голасу? Ці гэта проста я, нервовы чалавек? Ready to find the prize of eternal happiness. Yes, where is it? I have hidden it in one of the graves. I have to dig in a grave? Which one? I'll give you a hint. It's where the goldfish is buried. The goldfish. Alright. Must I dig with my tiny hands? Yikes forever. No, use the shovel. What shovel? This shovel. Ah, that shovel. Okay. Ведаеце, калі леплёвка з'яўляецца з-пад зямлі, гэта не вельмі добры нейкі знак. Так, ён сказаў, што ён закапаў прыз у адной з могілак, і падказка там, дзе закапана залатая рыбка. Ну, фіглі, пайшлі. This one says, Denise died surrounded by her loved ones in a fire. Не. Nah. А ми можемо, типу, вибачаюся, я зараз буду займатися вандалізмом. Surrounded by her loved ones in a fire. Ну, наприклад. Ugh, smells like hot dogs. I guess it's not the fish. Калі є магчимість усё викопати, чому не викопати? Let's see. Little Lulu, the first bug to ever strangle a man. Тут у нас мопсик закопаний. Nothing.
Stephanie Quinn, writer of the erotic novel Confessions of a Cat. Erotic novel? Talk about crazy! No prize. Я просто думаю, How's the grave digging going, Miss Fortune? Good, I got this. просто може вось гэта лялечка нейкая будзе тут дзесьці схаваная. Там ці што гэта залатая рыбка? It says, Paul died doing what he loved. Eating poo. Ew, yikes forever. Паулік памёр, робячы тое, што ён любіць. Еў гаўно. Ну, No prize in here. Just a bunch of little bones. ну вось гэта, хутчэй за ўсяго, нашы такія будуць фінальныя. Let's see. Roger the Magpie. Never saw that window coming. Huh. I don't get it. Я таксама не зразумела. No prize in here. It says, Mr. Bubbles. Ну, містер Баблс, да, містер Бурбалка. Ось гэта, хутчэй за ўсяго, і будзе рыбка. Congratulations, Miss Fortune. You found the prize. Really? Yes. You see the little box? Open it. Oh, okay. Exciting. Ну, давайте. Нам сказали гэту маленькую. Ну, тут написано «Бесконце шчасця». Is this the prize? But there's only a note. What? Yes, it says, I stole your eternal happiness. Signed, Benjamin. Наш ліс скрав «Бесконце шчасця». It didn't. My eternal happiness. I knew the fox was trouble. He stole your prize. What a disappointment. I really wanted to surprise Mommy with this. What should I do now? We must find the fox and get your happiness back. I'm sure he hasn't gone far away. Let's go find him. Yes, let's do that. Such a letdown. Яна кажа то, што так, яна расчараваная, што... Бенджамін скрав бесконце шчасце, якое яна хацела аддаць матулі. Гаспадар Голас кажа, ну я ж казаў, што ўсе праблемы ад лісаў. І яны вырашылі знайсці Бенджаміна, каб усё ж... Oh! Look, there he is. Benjamin, did you steal my eternal happiness? Not cool. Come on, Benjamin. Give me back my happiness. Run after him. Ага. We can't let the fox get away again. He stole your prize. Benjamin really disappointed me. Так, мы не можем упустить ліса, але мы спочатку возьмем ляльку. Лялька номер 3. Так. Калі нелюбімыя дзеці у цемры шукаюць тое, што яны згубілі, тое, чаму ў іх баліць. Children in pain? Did you find something, Miss Fortune? Nah, you're imagining things. Ага. Нам тут намікаюць, якая катэгорыя дзяцей знікла. Тых, якія не любілі, тых, якія мелі нейкую боль. We should keep our eyes open in case we see the fox. They know how to hide. All right. Трымаю вочы адкрытымі, каб... Дзверы? Ah, there. That hole looks very much like where the fox would hide the prize. You mean I should go down there? Yes, don't worry. Nothing bad will happen. Nothing bad at all. Okay.
You sound very sure. I'll trust you. Не-не-не-не-не-не-не-не. Гэта выглядае як пастка, унізе якой будуць калы. Ваўчыная пастка, ці як яна называецца? А гэта што такое? Oh, shake out this stone. It's different from regular stones, I'm telling you. I think you're right. Oh, this piece is loose. I'll take it for me. Maybe it works somewhere else. Узялі кавалак каменьчыка. Магчыма, ён нам ще будзе патрэбны. There's nothing here. Nothing at all. Трэба было спачатку пачытаць, а потым забіраць каменьчыкі. Вось гэта я, канешне, даў. Ну што, я не хачу яміну скочыць. Гэта дрэнная ідэя. I wonder why Benjamin will steal my prize. Maybe he's not happy himself. Мне цікава, чаму Бенджамін скраў мой прыз, магчыма, ён сам нешчаслівы. But I need that happiness myself. And for mommy. Hello? Anybody down there? Дзіця, ти ў парадку? Oh, that was a pretty big fall. Hello? Mr. Voice, are you there? Спадар голос знік? Можліва, гэта і добра. Sweet, I found a needle in a haystack. Oh, damn, I dropped it. Oh. Ми знайшли іголку у стосі сена і так обронили її. Що? Fox repellent? I can't deny the bottle sweet style. I'll take it. Пахка приманивать лиса? Ай-яй-яй-яй-яй. Что? Я всю серию буду что? Хто ведаў, што пад зямлёй так усё зроблена? Oh, there you are. What are you doing, Benjamin? Тяп-тяп-тяп-тяп. Не ведаю. Benjamin! А магчыма, трэба было. Просто там настолькі наяўна ўсё гэта было зроблена, што неяк падазроўна. What have I gotten myself into? She's such a mess. Да ладно. Maybe it was a mistake, choosing her for this. I mean, I saw her eating glitter. Who does that? It's not natural. Miss Fortune, you're alive and well. That's great. Yeah, where am I? What happened? The dangerous fox attacked you. Benjamin attacked me? So he really is a bad fox. See, I told you, that fox is evil. Yeah, maybe I should listen to you. We still need to find the fox and take back the eternal happiness. Maybe we could find out where he lives. Yes, give me a minute to figure this out and I'll get back to you. Okay, I'll just hang around. Падаецца, неўдала цяпер верыць, што Бенджамін сапраўды дрэнны, раз ён яе атакаваў. Што пішуць? Ой-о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 й. А гэта не той мастак, якога мы знайшлі, якога яшчэ не толькі сын дзесьці знік, но і сабачку таго гэтага.
Поглядите, 1993 год. О, мне годик был. Let's see what's new. Чому ви усі у масках? Oh, the zoo. You know, with the animals. I actually made a quick Google search. I found out that the fox has a cousin in the zoo. Oh, really? We could go and see if he knows where the fox lives. But how do we get to the zoo? It's like really far away. Why, we take the bus, of course. There should be a bus stop nearby. Okay. Так, спадар Голас сказал, што ён пагугліў і даведаўся, што ў заапарку ёсць стрыечны брат ці сестра Бенджаміна, і нам туды трэба дабрацца, і мы паедзем на аўтобусе. Нам трэба знайсці толькі аўтобусны прыпынак. How did I get to the town center? I carried you here. But how? You're just a voice in my head. Just a voice? No, I can do more than that, you know. Prove it. I don't need to prove anything to you. Whatever you say, Mr. Voice. Fine. You really want to see what I can do? Wait, my shoelace. There. Did you see? I'm not just a voice in your head. Miss Fortune, What? did you see? I'm sorry, I had a shoelace problem. Let's just keep going then. Яна запытала, як яна апынулася ў цэнтры горада, ён сказаў, што ён яе сюды аднёс. Яна яму не паверыла, ты ж тыпу голас у маёй галаве, ён кажа, зараз я табе пакажу, і зламаў ліхтар. Знова прывід дзяўчынкі. Familiar. What? Вось. Гэтая дзяўчынка, гэта быў яе прывід, так? Miss wait a minute. Is that Daniela Bambini? You know this child? Yes, from school. She told our teacher to shove the homework up his butt. She's very Italian, you know. She probably ran away from home. She will turn up soon. You think so? Yes. Okay. Мне падаецца, спадар Голас нас газлайціць. Those people in the picture look so happy drinking their juice. Гэта рэклама. Ніхто не шчаслівы на самой справе. Калі п'е такі сок. Mommy brings me here all the time. It's really boring. Sometimes she sends me to buy cigarettes while she hugs strangers by the dumpster. Is that so? Ой-ой-ой. Яна сказала, што маці бярэ яе ўвесь час у гэтую краму і што бывае, яна пасылае яе купляць цыгарэты, калі абдымае іншых людзей. That man just dropped his wallet. What do you want to do? І мы вернем гэты гаманец. Wait, sir. You dropped your wallet. Is this for me? A lottery ticket? Cool. Thank you. Well, have a look. Is it a winner? Давайте паглядзім. А як кіраваць? Так, магу. А што я магу? Так, першы добра. Другі добра. Нам не пашанцуе, Канешне, нам не пашанцуе. No win.
Maybe next time. Мышь не удала. One time mommy took me here and forgot me. I got to play inside all night until a security man found me. He thought I was a raccoon. Well, that sounds like it was a fun night for you. Yeah, except for me crying a lot, but it was fun. Она сказала, что аднойчы матуля тут ее забыла, і усю ноч ей прыйшлося правесці. Пакуль ее не знайшоў працаўнік, які думаў, што яна вось якраз такі янот. Спадар голас кажа, што ну, было весела, она говорит, так. Я, правда, плакала шмат, але, конечно, было весела. О, вось гэтыя маскі. It says, let's face it, sometimes we're just too tired to smile. Use happy face and stop pretending. Okay. Але тут сказано, што ўвесь час пасміхацца гэта цяжка, і якраз таки можна выкарыстоўваць такую маску, каб не ўдаваць, што ты шчаслівы. Але насіць гэтую маску, гэта ж і значыць удаваць, нібы ты шчаслівы, і не выказваць сапраўдных сваіх эмоцый. То бок хлусіць сабе і ўсім навокал. І як мы бачым, шмат хто з гэтых людзей, ну усе дарослыя тут носяць гэтыя маскі, то бок усе сабе і іншым хлусяць, але навошта? І толькі дзеці, паглядзіце, дзеці без масак. I know who owns this store. Who is it? Casey's dad. Who's Casey? A friend from school. Haven't seen him for a while though. Яна кажа, што гэтая крама належыць бацьку Кейсі, але Кейсі гэта яе сябра са школы, але даўно яна яго не бачыла. Паглядзіце, колькі дзяцей знікла. Look, even more missing children posters. So many. I wonder what they're missing. Oh, don't you worry about them. I'm sure they will all turn up one day. You think so? Of course. I don't know, Mr. Voice. This is starting to smell mysterious. Яна кажа, што вось колькі тут зніклых дзяцей, і ён кажа, што яны вярнуцца ў адзін дзень. І яна не вельмі гэтаму верыць, і ей падаецца, што тут нейкая таямніца прыхавана. О, автобусный Here we припинок. are. Have you ever taken the bus all by yourself before? No, I haven't. I'm not sure what to do. Do I need a ticket? Let's find out. There's an information board. Так. Почитаем. It says that all children under 15 years old can ride the bus for free. I'm 8, so I'm good. Great. Now that I think about it, maybe you'll need a bus ticket. You sound old. I'm definitely older, but nobody can see me. Okay. Are you like 20? Yes, more or less. Яна кажа, што дзеці маладзейшыя за 15 гадоў могуць ездзіць бясплатна. А яна кажа, можа, табе, спадар голас, патрэбны білецік, бо ты гучыш як стары. І ён такі, ну так, але мяне ніхто не бачыць. І яна такая пытае, ну ты стары, табе 20? Ей-то ўсяго 8, ей 20 падаецца старымі. Look, we have to wait 2 minutes. Yikes forever. I can't wait to meet Benjamin's cousin at the zoo. I'm gonna tell how badly Benjamin behaved. And that Benjamin should be ashamed. That sounds great. Яна не можа дачакацца, калі пабачыць стрыечных Бенджаміна, таму што яна хоча ім сказаць, як Бенджамін сябе дрэнна паводзіць, каб вось Бенджаміну было сорамна. Check this out. That street is called Dickens Road. Got it? Dickens Road. Dick. Misfortune. Ну, пашлі жарты пра мнагачлены і ўсё гэта.
Ой, я випадково. Так, посидим. Should I sit down and wait? Do as you please. Okay, thank you. Ну, давайте. I'll sit. I'm a bit tired from all the walking, you know. I can imagine. You have very small feet. Yes, I'm a little lady. That's what I am. Check those old ladies out. They're a little scary, don't you think? Honestly, I've seen worse. Really? Yes. You know, my mommy also uses the same mask. She likes to hide her smile and tears behind it. Would you like to have a mask like that? Maybe. I don't know. The bus is here. А у кіроўцы няма маски. Яна без маски, цікава. А тут, бачыце, рэклама гэтых This масак. bus trip might take a while. Are you okay with that? It's okay. Hiro is keeping me company. Who is Hiro? He's my friend from Japan. He's a ghost, you know. He's always saying, Kiri wa doko desu ka? You're really funny, Miss Fortune. There is no such thing as ghosts. Ага. Kiri wa doko desu ka? Hey, Miss Fortune, look. There's a bunch of cows on the field. Oh, I love cows. Коровки. Мумуки! Oh, that's so cute. Маленький Мумука. Yeah, that's a little poo crap. You live, little baby cow. Unlucky things seem to happen all the time. Nästa djurparken. I think we're getting close to the zoo now. Okay, great. Ага. Што ж, у маленькага Мумукі быў не найлепшы дзень. Wow, here we are. I can't wait to go inside. You have the ticket, right? What ticket? Oh, didn't I give you a ticket earlier? What? No, you didn't. Oh dear, I'm sorry. I totally forgot. Do you have any ideas on how to get inside? You know, without paying. I saw Mommy showing her boobies to the guy in the store, and she got some free food. But I haven't got any titties yet, so that might not work. I see. Well, I have an idea. What if we use diversion? What does diversion mean? Well, make the cashier look somewhere else, you know. Fool him. Okay, let me think what I can do. Emotional damage. Ён сказаў, што ён забыў даць ей білеці, каб прайсці ў зоапарк, таму яна павінна прыдумаць, як яна можа туды патрапіць, не плаціўшы за гэта. Яна ўспамінае, што яе маці паказвала свае грудзі іншаму чаліку ў краме, таму яны атрымалі нейкую ежу бясплатна, але ў яе няма яшчэ грудзей, таму такі варыянт не пракаціць. 8-гадовая дзяўчынка думаю про такое. Спадар голас прапанаваў дыверсію, каб вось чалавек на касе глядзеў у адзін бок, а мы у гэты момант прабеглі. Да. A wolf. Ауф. Can we pet the wolf? He looks really sweet. Just wait and see, Miss Fortune. Wait and see. Okay, I'll wait and then I'll see. Так, снова возникшие дети. Huh, they know about the missing children here. Huh, they know about the... Hello, can I get inside for free? Huh, I guess not. Any tickets to the zoo? Ew, yucky.
I think it's only yucky. Ну, у смітнику нам теж нічого не знайшлося, допомогло. Okay, this is breakable, like with a rock or something, like a stone. I think I came up with an idea. What if? Так, ну давайте разобьем в окенце. Ну, что это? What if I break this window and make a hell of a noise? Wow, that's a wild idea, but I like it. Thank you. Я ніколи не біла в окна, але біло шкло. Так що, некий досвід маю. Ну, давайте нашим камінчикам. Стоуні. А ми можемо його забрати? Забери його. Ми забрали. Побігли. Стоуні нам яшчэ будзе прыдатны. Мы не можем його пакінуць. Ой, ён наш сябар, а мы сваіх сяброў на полі бойкі не кідаем. Isn't this wonderful? We'll get to see so many caged animals. Caged animals? By the way, you did a great job not getting caught by the vendor. Very impressive. Thank you. But now, we should find out where the wolf exhibit is. Why? You mean Benjamin's cousin is a wolf? Yes, remember, he knows where the fox lives. Alright. Ён нам намікае, што тут шмат жывёлаў, якія знаходзяцца ў клетках. А чаму яны ў клетках? Таму што яны небяспечны для людзей. І стрыечным братом Бенджаміна аказваецца воўк. Ён хоча, каб мы нас з'елі. Ён 100% хоча, каб нас з'елі. Я вам кажу. Чаюки, ви як? Look, Birdie Num Num. Oh, what? What did you just say to me? Give yourself a fuck. Oh, Miss Fortune, watch that mouth. I don't care. This bird is mean. Oh dear, we need to get your happiness back as soon as possible. Божечки, яка драма. Так. Піратський чаюк нам парад. 10-20 годов. It says the Num Num parrot. This kind of parrot lives across the entire world. They talk much, but say very little. They usually work together with human pirates, natural-born thieves, founders of the Liberation Front. Mean Birdie Num Num. О, сова. А я думала, сова. Look, this bird seems pretty smart. It isn't. Trust me. Move on, Miss Fortune. Okay. Чому ти так? Owl. It says, Owl Delicious. These owls normally hang near libraries, bookstores, and coffee shops. Although they seem incredibly smart, their huge self-centered lifestyle drives them to gather useless information. They live off attention. Funny bird. Ну, я так би мовіць. О, гэта тая дранная птушка, мы такую Somehow бачили. I feel offended by this bird. Don't be. It doesn't know what it's doing. Ага. А мне падаецца, вельмі разумее добра, што робіць гэтая птушка. Якое цікавая назва. Says, Fuckadillios, Disshittios. These birds multiply at a very high rate with different partners, leaving behind dysfunctional offspring. They don't care about anything as long as they are occupied by mindless entertainment. Oh, really?
Цікава птушка. О, зернятки. Конечно, можем птушек покормить. I'll take the seeds because I want to feed the birds so they're not hungry. Ага. Я думаю, гэта будзе карысна. Мы можем их покормить? О, ну давайте эту птушку покормим. Ешь. Bird, come eat your food. I love you. А як? Давайте усіх проверим, что ж тут. Мы усіх накормим. Мы добрая девчонка. Berta, Berta. Come, Berta. Eat your food, Berta, Berta. Is your name Berta? Berta. There you go. Robert and Mary, are you enjoying the food? You like it? О, нам дали ачивку за то, что мы покормили птушек. Бачите, за добрыню мы атрымліваем ачыўкі. Вось яно як. Так, вось план зоопарку. Wow, so much to see and do. Find a wolf area so you know where to go. I think the zoo is about to close. Добренько. Вось мы з вами тут былі у птушак. Вось. Не. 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 А? Во. Нам сюди. You see? That they will be. Great job. Let's hurry up now. Ну, пошли. You know, О, I'm feeling really annoyed. Like a log. What's happening to me? I smell hormones waking up inside you. What? Homos? No, hormones. Ah, okay. What's that? Your body's preparing to create life inside you. Что? You get a lot of new feelings that are completely normal. Ah, okay. And you'll bleed for 3 to 5 days from your vagina. Ew, yikes forever. You will also suffer each month for many, many years. And society treats you like garbage. Are you for real? Yes, I am. I think I need some emergency glitter. So much better. Что ж, спадар голос сказав правду? На диво. Да. Неяк сумно стало. There are coins at the bottom of the fountain. Yes, those are people's wishes. Can one pay for wishes? People nowadays think they can buy everything with money. I wish I could throw a coin and ask for my happiness back. Also that Benjamin transform into a good foxy because I would totally go out on a date with him if he was good. Are you done here, Miss Fortune? Yeah. Она сказала, что калі б яе была маненка, я б яна кинула і загадала ожидання, каб... There are coins at the bottom of the fountain. Ой, я не на тое натиснула. Those are people's wishes. Can one pay for wishes? People nowadays. I wish I could throw a coin and ask for my happiness back. Also that Benjamin because I would Are you done here, Miss Fortune? Yeah. Дык вось, яна бы загадала, каб яе шчасце вярнулася да яе і каб Бенджамін стаў добрым лісам, каб яны маглі схадзіць на спатканне. О, I паштовачкі. wish I could write Japanese so I could send a cute postcard to my friend Hiro. But where does a ghost live? Stop lying, Miss Fortune. Ghosts are not real. You're just jealous because you don't have a ghost friend. Бахшива. Ух ти, цацки! Ah, look at those sweet blushes. They could be all my babies. Don't get too attached to those toys. Don't worry, I'm just looking. Можа, нельга на цацкі паглядзець.
Так, там туалет. This looks like the way to the wolf. Yes, let's go then. Пошли до волка. Это ж... беспечно. Медведик. Так, мы на правильном шляху. Oh my. Looks like this area is closed to the public. Oh, damn it. You will have to sneak past the janitor to get to the other side. Don't let her see you. Otherwise, she will lock you in and call your mommy. Don't worry. I'm like a sweet little ninja. Так, I could hide behind those boxes, right? Great idea. Hide behind a box until she turns her back to you. Alright, I'm ready. Let's do this. у нас тут місія по стелсу, каб нас не схапіла працоўніца, якая нас інакш адвядзе да, маці. І каб яна нас не пабачыла, Like a little ninja lady. Well done, Miss Fortune. Now, wait for her to turn her back to you and... And then kill her from behind? What? No. Why? That's what the ninjas do in movies. I've seen like all of them. Don't tell mommy. Well, this isn't a movie, so just do as I say. When she turns around, you can jump out and keep moving. Alright then. чаму у працоўніцы We're on TV. голова крукача? Oh, damn it. My ninja move failed. Ой-ой. Ой-ой, я нешта не тое зрабіла. Oh man, we got caught by the cops. Busted by the law. We should get out of here and find the wolf. Alright. Я бачу цацку. Ви я бачите, а як до я добратися? Вон, лялечка. It says, safety rules for handling the big bad wolf. If the wolf runs at you, ready to attack, and you shall not have any regrets about your life because you will most probably die. So if I don't have regrets, the wolf will let me pet it? What? Не зусім. А як гэту лялечку можна будзе взяць? Ці можна будзе взяць? Нас зачинили. Oh no, we are locked inside. We need to find a key. Look around. Alright. No key inside, but you know, these boots are made for walking, and that's just what they'll do. Miss Fortune, focus. Okay. Any keys inside the bucket? Nah. О, I'll check those buckets. Look, I found a paper with some numbers on it. Keep it. It might be helpful. 98-45. 98-45. Окей. О, сейф? Huh, a secret inside? Fancy. Ні, тут 5 лічбаў, а у нас было 4 на той паперці. Do I smell tea? Fancy. Во. Is there a key in here? Oh, another doll. Так. Лялька номер 4 і ачивка. Так. Калі зламанае сэрцы гатовы прыняць падарунак з того боку. When broken hearts are chosen to receive the gift from the beyond. A gift, you say? What's that? Nothing.
комп'ютер. You think we can find some information in here about the key? Sure. I don't see why not. Check out my computer skills. I bet the password is this one. Wait, Miss Fortune. I think you're holding the paper upside down. Don't interrupt me. I know what I'm doing. Keep quiet. Так, 98. Ага, ось так. 89! Я бачу їх же, а воно ж вверх ногами. Та чого ти? Я ще раз. Меня чомусь перескокує. Я занадто моцно тисну, чи що? 89-45. А? Ну, 89-45. Ну... Oh yeah. Miss Fortune Ramirez Hernandez is a computer scientist. You really surprise me. А як мені ви... A private shot. Угу. Let's see what it says. Popsicle. Is that a code? Talk about crazy. Так, у сейфе знаходится наш ключ. Каб отчинить сейф, нам код 27581. Двадцать семь 581. Добро, 27 581. А? Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Вертайся назад. 27 581. Так. 27 500. Ой, раскочила. 81. Ей! Ключ! Бери. Yes, I'm the best little ninja lady. I got the key. Ура! У нас есть ключик. Well done, Miss Fortune. Very impressive. Thank you. Ну что, пошли, каб нас съел волк. Time to find the wolf. And if we get lucky, I'll pet it. Тож, я думаю, на гэтым моманце мы з вами ўжо скончым, і як мы там пагладзім воўчыка ці не пагладзім, ды ён нас пагладзіць, мы ўжо даведаемся ў наступнай серыі. Моя зноў жа шчырая вам усім падзяка за каментары, за то, што вы глядзіце, ставіце падабайкі. Не забывайце, вы можете ставіць і антыпадабайкі. Я ўсё прыму. Меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!